Я вышел с профсоюза РЭП, зашел в книгарню, а потом решил купить в киоску конверты для Сергея Кунцевича, отправить ему листы. И шел по проспекте под Парасоном. Ну и, мабуть, где-то, звичайно, заважаю машину, а так Парасон заслонял обзор, и раптом автобус припинился, кинулись некие люди там до меня. Что вам казали? Милиция, нечто махали некими паперками, некими посвящениями. Затянули его в микроавтобус. Там был один в форме ОМОНа и 5 человек у цивильным. Я там потребовал, как они себя называли, как они пока документы. Один назывался Иванов. Ось, они меня отвезли. Дякую. Вода, барина пробилась и передала все. На вот бритву. Я, правда, не пропустили, але вчора дали поголиться. Так. Ні, я не взяв у коридор, я у мішочку, сказали, буду заховувати. І вчора все ж таки я з їх вигриз. Так ось, заїхали на Костричницьку площу, стали там, і їхній начальник пішов розмовляти. Я так розумів, що куди мене везти. Тому що з цієї коробки якась СІЗА МВД, СІЗА КГБ або Окрестина. Потім він сел там, нечто прошептал там это, и поехали, завезли, да, это самое, сюди. А в чому винуватили вас? Яны спочатку сказали мені оформлятися треба, я сказав, що я Поки на тебе сюди одразу. сюди одразу сюди. Я сказав, що давайте спочатку висвітлимо, хто я тут, ось, на якій підставі. Мене тут викрили другий раз уже за місяць. Ось, я хочу ведати, хто ви такі. Я задав питання там чоловіку у формі, який був тут, він сказав, що ви до мене? Я говорю, ви тут один у формі, а це невідома мені особа. І вони, скажімо так, з питання обшука, сказав, початку документів, ви осуджені. На дисциплінарну, що документ. Ну, в виніку ми там перепиралися в коридорі достатньо довго, а потім приїхали некі запихані люди з Ленінського Рауса, привезли постанову суда, що, оказывается, 7 красовика я был осужден до 5 суток Ленинским судом. Там я почитал этот документ, там было 2 свідка, особливо меня, скажем, умилила доказная база. Показания и так далее, а так же, как было написано на сайте sputnik.by. Вот как доказ. Ну, оформили перший вечер, завели у камеру, в якої було тільки 2 місяці, а Крестина непознавально змінилася. Я опошній раз ви тут? Ні, я тут у 10-му році. А непознавально змінилося. А Микола, якої камери сидів? Я спочатку 11-й, потім 23-й. 11-й на двохмісна, там сиділи 2 чоловіка, і тільки, скажімо так, нари на 2 ложки. Раніше тут були ці сцени, зараз нари, все пофарбоване. А мило було у вас? Там баковалочки, господарче мило, не було нікого. але Марина Михайловна все передала. А папери давали? Папіру? Дали одразу туалетные папери. Не, а так папіру писати? Ничего, забрали то, что было, конверт и ручку забрали. А то я нет, а то вот блокнотик он тут, я нам написал артикул. Скажіть, Ось, але там є, далеч, там цікава деталь була, там старший лейтенант дежурный там завел меня в эту камеру, там 2 человек. Сказали, а где ваша камера будет позже. Мы сидели, размовляли там, покуль мне уже там не стали отключать это самое светло. Вот. Я там застался, но я бачив там тоді червону кнопочку таку для сигнал тривоги. Я почав натискати, так добре гудіть. А ми не натискали. Я почав бігати, прибігли, я кажу, місце там. Ну, позвал я старшего лейтенанта. Он сказал, вот нету места, вы пока будете здесь. Я говорю, вы мне по закону повинны дать, мне належит место особенное. Ну, и я могу вам матрас принести. Говорю, сами спите на этом матрасе, мне давайте место. Ну, я долго там гудел, я всех разбудил, потом мне сказали. Потом он прибег и сказал это самое, ну, площадку там, что собирайтесь с вещами, сейчас место вам будет. Ну, я собрался с речами, Нема. Я гляжу там по щілину, этой кормушці, и он там стоит по зверям дослухає. Я кажу, место давай. Он говорит, отчинил зверь, такие наполоханы, кажет, вы знаете, я позвонил своему начальнику, я позвонил ему, он мне сказал, что это не его решение, это решение самого-самого высокого начальника, вам место сегодня не давать. Кого, говорю, Лукашенко, что ли, так?
Слухай, ну идиотизм. Микола, Ну я кажу, ну коли, слухайте, дайте, я інтерв'ю давай, даю, давай, а ви давай, потім давай, уже те давай. саме задасте своє питання. Ось, ну, в виніку, скажімо так, ми там утрох ніяк так уже по черзі там розміщалися, а на завтра мені відвели там камеру на 4 місяці, це вже 23 там, ну і достатково там спокійно там якось відпочив. Як ви лічите, які мети ось вашого Я не ведаю, що було 1 мая, але мети відавочні. Вони просто кажуть, ну, не дають можливість організувати годну, належну вуличну акцію. І вони просто кажуть, ну, нейтралізують мене як лідера. Це все. А про 1 травня зовсім нічого не ведаєте? Нічого не ведаю абсолютно. 1 травня увечері я почув голос, знову звініть, кнопочку ніхто натиснув. И женщина почала молодая, видно, кричать там, вы обязаны мне предъявить протокол о задержании. Ну, нечто подобно на Наталью Попкову. Но потом, оказывается, пошли выводить, я переконался, что это она, на наступный день мы на там то ли там повитаться, там вывозили коллег. Тут есть прогулки. а сколько раз в сутки выводили вас? Один раз. раз в сутки, один день не выводили. А ну нас тоже так, раз в сутки. Ось, але тут Не, 2 раза за троиц. Ну, все ж, некалькі сотень чоловік вийшли, був мітинг, і люди навіть прийшли 6 від Костричинської площади. судовно, судовно. Это значит, что мне є шансы как, заставаться на свободе перед акціями, бо це не допомагає. Микола, Ці шукатимемо що-небудь 9 травня. Я, видите, дайте я все ж таки розберуся з ситуацією, але я впевнений, що країна окупована, треба знову визволяти. Микола, Знову прихильник Гітлера окупував країну. Микола, рух солідарності разом, у особі Анатолія Кудласевича, віншую тебе з визволенням. Дякую. Я зараз сустаршиня руху солідарності Дякую, разом, ми віншую. працюємо Віншую. тандемом з В'ячеслава Васильовича одною забрали, жінкою. так? Так, і мені, значить, доручили прочитати вірш. Прочитати вірш з книжки «Тройча один», і моєї книжки, вірш, яка вийшла у Торонто. Это невеличкий вірш. І він, до речі, тут зворот до моєго сина. Він так само Микола, якому зараз 26 років. Але він зворот і до тебе. Дякую. З вірша, з поеми Юла. Потерпи. Що ж, синки, глядеть, якая сила нам тут род небесный воскрусила, раскрутила и просторы, и Марина, часы, ну, Микола и сказав, що вам чекай, вдалося навіть покуль передачу вийде передати, да? син. Не забыла. Вот я спочатку на меня подманули первый день, там, ну, скажем так, ну, лишь я сказала, я скачаю документ. То бок все тое, што яны ставяць як абмежаванне, там 5 кілаграм вагой перадачка агульнай, там один раз у 3 дня это не спраўдзілася ні адным з існых дакументаў, таму я перадавала кожны дзень. Марина, ви ж удзельнічалі таксама 1 траўня і ішлі калоннай, і на мітынгу выступалі ці не? Я выступалі на мітынгу. На вас складзены протокол, да? Не ведаю. Я вот толькі, скажем так, інфармацыі ваша рада валодаю, іншай ніякай не. Прынамсі, ніхто не падыходзіў, ніхто прэтэнзій не заяўляў. Так што не ведаю. Ну вот а тут такая цікавая абстаноўка, мы калі падышлі, тут ёсць усё міліцэйскае начальства, ёсць ДАІ, Ціхары, аўтазак, все як мае быць, спецаперацыя. Так, сапраўды, вот ёсць аўтазак, усіх таксама, хто знаходзіўся ў скверы, перапісалі ва ўсіх дадзеныя. Сьогодні отримав твою телеграму і поштовку. Тільки Зараза, сьогодні. нават сёння. А мне на пошце кляліся, што не пазней, чым другое, ну, в самым крайнім выпадку. Ну, я перапрашаю. Я перапрашаю. Апісваем, што адбываецца, таму што людзей насамрэч, ну, не было чаго тут так ужо апасацца, каб такія сілы кідаць. Было так самых крыкаў, званкоў і так далей, што просто там сотні людзей збіраліся, але, ну, это нормальная беларуская ситуація, правда. Я перапрашаю. Дзякую вялікі. Видать, говорили вы, что вы вас пытались, хто ви такі? Ось ви казали, я Микола Статкевич. А яка була реакція людей, про що говорили? Ведаете, люди тут вельми не люблять владу. Это перше. А по-друге, это затуркані люди, які, звичайно, ну, скажем так, мають проблеми з розмірним уживанням алкоголя. Тут вони спокійні, мирні, затуркані. Їх 2 мари. Гэта попаліць нельзя. Ну, А потім... з маргіналами сиділи, так не Ну, було. як звичайно, завсёды мяне у 90-е гады, калі была так званая уличная война за незалежнасць, я там сидел там больше за 20 разоў, завсёды толькі двойчы я сидел з палітычнымі. А так вот звичайно такая публіка. Яны стараюцца, там яны стараюцца дагадзіць, дапамагчы нечым там, ну але
там один был вельми уже там с тяжкой координацией и так далее. И он, ну, там, кажуть, мозги отпиты. Двое других еще так нормально. Ну, про нечто розмовляли. Ну не провокували вас, як буває? Я нікого не провокував. Вас у сенсі маю. Я нікого не провокую, я і шкодую. Я тому нікого не провокую, нікого не чапаю. Я добрий. Спадар Микола, вы перед 25-м ўсё ж таки нейкія меры перасцярогі прадпрымалі, спрабавалі неяк Так, забяспечыць затрыманне. А цяпер што, вырашылі, што не будзеце хаваць? ведаеце, я уже сказал людям, что я больше не буду ховаться, потому что, по-перше, узнікае вельмі шмат злоўжыванняў, у тым ліку захопліваюць мои аккаунты в социальных сетках, карыстаюцца гэтым. По-другое, людей, якія даюць мне прытулак, яны вот Кунцевич, які дапамагаў мне, якаюць спрабаваць дайсці да плошчы, ён дагэтуль сядзіць. Кулініч, ён 10 сутак адседзеў амерыканца. Таму я загадзя заявіў, што я тут уже... Так, я больше таки... Мне тады было не по душе, але калі б меня пришли, забрали дома, все б сказали, вот, что же он сидел там, ждал, что он не понимал. Таму гэта были, ну, пэўнай ступені вымушаныя ўцёкі, і, на жаль, так атрымалася, што яшчэ і план, які быў, ён не здолеў быў рэалізаваны, бо чалавек, які рыхтаваў прытулак, ён быў арыштаваны. І прыйшлося, кажуць, па сутнасці, за ноч, рыхтаваць запасны варыянт, і, бачыце, людзі пацярпелі. Цяпер, ну, хай будзе як будзе. Я думаю, што гэта пратэст тады не саспел, калі дастаткова взяць аднаго чалавека, і ён не адбываецца. Дык лепш уже хай так, чым ад майго імя будуць заклікаць не выходзьце. Вы перад 1 траўня сказалі, што перакрыць плошчу будзе каштаваць 3,5 мільярда. Ну, плошчу не перакрывалі, я думаю, што тут все пацвердзяць. Да. Людзей не затрымлівалі таксама так ужо брутальна на плошчы. Паўтарэння 25-го не адбылося. Але пасля гэтага ўсё адно людзі селі на суткі, паскладалі пратаколы супраць людзей. Мы ведаем, што сядзіць Максім Вінярскі, ведаем, што сядзіць Павел Севярынец, і таксама Наталью Папкову затрымалі нібыта за папярэднія пратаколы. Але верагодна, што хтосьці яшчэ будзе асуджаны менавіта за 1 траўня. Ну вот як далей будуць развівацца падзеі? Гэта вяртанне лібералізацыі зноў ці не? Ведаеце, і страшна, і трагічна, і смешна. Таму што гэты смешны марыянеткавы рэжым, які там, ну, па сутнасці, цыганшчынай займаецца, жабруе па свеце, ён яшчэ спрабуе тут быць нейкім страшным. Не трэба дазваляць. Трэба паставіць сітуацыю так, сапраўды, хочаш быць брутальным, давай рабі эканоміку. Або давай скарочвай сваіх ментов. Зараз ён скараціць іх уже не можа, бо ён напалоханы. Давай кармі іх тады. Таксама карміць няма чым. Хай вот выкручваецца цяпер, а нам нельга саступаць. Я вельмі ўдзячны тым людзям, якія выйшлі 1 траўня, якія зноў паднялі наш сцяг у цэнтры Мінска і зноў вярнулі нам права на пратэст у цэнтры сталіцы. І гэта права мы будзем захоўваць. І гатовы плаціць за яго, свабода яшчэ каштуе. Ведаеце, ну, як я новы мем пачуў у інтэрнэце, бангалорцы завецца. Вось, бангалорцы яны нічого не дасягнуць. Яны ўжо, кажуць, столькі гадоў толькі будуць нешта імітаваць. Зараз прыходзіць час пераменаў рэжыма, это уже, ну, на выхадзе. Мо яшчэ не разумеюць у дэтэ, ходзяць тут стаяць, яны на выхадзе. У іх няма проста брутальна рэсурсу на далейшае існаванне. І вельмі важна, каб тыя людзі, якія з'яўляюцца патрыётамі краіны, якія дбаюць пра яе, пра беларускую Беларусь, каб яны былі наперадзе, каб яны, як год таму мы сказалі на устаноўчай сесіі кангрэса, адчолілі і скіравалі сацыяльны пратэст і зрабілі яго палітычным. Я ж не хаваю сваіх мэтаў. Наша мэта свабода, а яна каштуе. Вось. Але, ну, не так уже і шмат, калі паглядзець ремонт, сцены этого жоўтенькага, весёленькага колеру, як я параўнаю за тымі шубамі, за тымі сцэнамі. Святло ярка, адзіна, што там закупорена вентыляцыя кепска, душнавата. З таго боку, так. І там уключаюць яны, правда, вентыляцыю перыядычна выцяжную. Так. Кормяць нам нічога сабе. Все не страшно. У іх няма грошай. На дыктатуру тут няма грошай. Все, скончыліся. Таму трэба не адступаць. Хай патузаюцца яшчэ. Смешна то все. Ну, хаця, безумоўна, ну, лідары мусяць плаціць, і, безумоўна, мы будзем абараняць і падтрымоўваць гэтых людзей. Улада вызначае, хто лідары, хто сядзіць зараз. Тыя людзі, якія пасля 1 траўня, прозвішча іх назвалі. Северинец, Сивчик, Попкова. Это лидеры. Димаев Капелюш. Винярский. Это нормально.
На конформата 9 подумаем, дайте крышку тут о чем нас повну інформацію, вовголі нічого. Але я думаю, що в ближайший час, бо часу вельми мало, будемо некое рішення приймати. Однозначно, треба вертати свято визволення, це однозначно. Бо одною датою загубили два свята, День Незалежності, День визволення. Нечто таке, некий гібрид, там, мутант. 3 липня, це однозначно, пам'ятаю. Це свято треба вертати. Свято визволення від гітлеризму, тому що він знову купувався. А на кон 9-го, ну, пораюся з колегами. До 8-го, як завжди, будемо. Не, 8-го у нас есть традиция, мы ее выполняем. У 12:00 я еще поспел порадиться по телефоне, без телефона с Вячеславом Сивчиком, мабуть, только он сам не доля. 8-го у нас у 12 войсковых могилках. Это давняя традиция, однокамерная. А что 9-го, подумаешь? Такое. Ну. Так, все, сябри, дякую велике, що зустріли. Дякую. Дякую за підтримку. Без вас, як що ми робили, ви зараз журналісти, я не в перших шерегах. Дякуючи вам, народ довідується. Зараз є попит на вашу інформацію. У самих широких слоях громадства ви самі це відчуваєте. Приждали. Нічого з цього. Дякую. Радыё свабода ў прамым эфіры мы сустрэлі пасля 5-дзённага зняволення палітыка Мікалая Статкевіча. Мікалая таемна, сакрэтна выкралі, як ён сказаў, напярэдадні акцыі 1 траўня, на якую ён заклікаў прыйсці. 29 красавіка яго завезлі сюды на Акрэсціна. Дарэчы, спадар Мікалай, калі выйшаў, сказаў, што Акрэсціна неверагодна змянілася, апошні раз ён тут быў у 2010 годзе. Вельмі красамоўна распісваў пра то, якім тут жоўценькім колерам пафарбаваныя сцены, і на кожнага ёсць асобныя нары. Вось пасля 5 сутак зняволення ён выйшаў, яго тут сустракае жонка Марына Адамовіч. Таксама вельмі падрыхтаваныя былі тут праваахоўныя органы, ўсё буйное менскае міліцэйскае начальство тут, ёсць супрацоўнікі ДАІ, таксама міліцыянты перапісалі ўсіх, хто знаходзіўся ў парку перад вызваленнем Мікалая Статкевіча. Ну, аўтазак стаіць, не ведаю, ці ён сапраўды тут заўсёды стаіць перад Акрэсціна. Марына Адамовіч кажа, што не заўсёды, але вот цяпер стаіць. Некалькі чалавек прыйшло сустрэць спадара Мікалая, павітаць яго пасля вызвалення. Статкевіч не ведаў таксама, што як прайшла акцыя 1 траўня, але быў усцешаны тым, што яна ўсё ж такі адбылася, і зняволенне аднаго, як ён сказаў, лідара не спыніла людзей ад таго, каб выйсці на вулічную акцыю. Ён пакуль не стаў каментаваць далейшыя планы. Нагадаю, што ён раней заклікаў далучыцца да акцыі і 9 траўня. Ну, выказаў удзячнасць усім, хто прыйшоў яго падтрымаць, ну і, канечне, асабліва тым, хто прыйшоў 1 траўня. Пасля 1 траўня, якое пачалося на Кастрычніцкай плошчы і скончылася на плошчы Незалежнасці, некалькі чалавек былі затрыманыя і цяпер адбываюць пакаранне. Верагодна, вот тут же сама на Акрэсціна, прынамсі тут дакладна знаходзіцца берасцейская актывістка Наталя Папкова, якая прымала ўдзел у шэсці, і яе Мікалай Статкевіч бачыў нават тут і змог перамовіцца, калі яго выводзілі з камеры. Таксама мы ведаем, што затрыманыя і атрымалі суткі за акцыю 1 траўня актывіст Максім Вінярскі і палітык Павел Севярынец. Ну, дазволім мы таксама відаць спадару Статкевічу, сям'і Статкевічаў сесці ў аўтамабіль і пакінуць гэтую тэрыторыю, якая прылягае да ізалятара на Акрэсціна.
Пакуль што яшчэ застаецца на месцы міліцыйскае начальство, але вот таксама яны паціху разыходзяцца, і нават вот АМАП таксама ўжо будзе пакідаць месца сваёй варты. Марына Статкевіч і Мікалай Статкевіч сядаюць у аўтамабіль. А гэта Радыё Свабода, мы былі ў жывым эфіры, сустракалі з турмы на акрэсціна палітыка Мікалая Статкевіча, які адбываў 5-дзённае пакаранне і быў зняволены перад акцыяй на 1 траўня. Всего найлепшага, заставайцеся з намі.